Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Хвала Христу, паважаныя радыёслухачы і ютуб-гледачы. Пасля перапынку ў адзін тыдзень мы вяртаемся да Кодекса кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім, канцлерам курыі Мінск-Магілёўскай архідыяцэзіі, канонікам Мінска-Магілёўскага капітула, ну і проста добрым чалавекам. Хвала Христу, ксяндз Дмітрый. Хвала, векі шчыра ўсіх вітаю. Так, як не дзіўна, тут проста мінулыя 2 тыдні былі вельмі насычаныя падзеямі як у свецкім жыцці, так і ў свеце у цэлым. І, можа быць, з-за гэтага адбылася такая павышаная актыўнасць нашых гледачоў. І было даслана вельмі шмат пытанняў. Першае пытанне даволі цікавае. Яно не ведаю, наколькі практычна ўжываецца, але ўсё жа. У нас у краіне адбылася сітуацыя, калі былі шпіталізаваныя каталіцкія святары. З гэтым падазрэннем на каранавірус, які цяпер ускладняе жыццё планеты, канешне, значна. І да мяне прыйшло наступнае пытанне. Значыць, паколькі мы з вами абмяркоўвалі цяпер душпастарства ва ўмовах стацыянараў, яно стала фактычна немагчымым, так, з эпідэміялагічных прычын, то вось адбываецца сітуацыя, калі каталіцкі святар трапляе непасрэдна ўнутр, у якасці пацыента. І я, канешне, не ведаю пра стан нашага духавенства, якое шпіталізуецца, куды яны трапляюць, хто ў рэанімацыю, хто не ў рэанімацыю, хто проста сядзіць на самаізаляцыі. Але да мяне прыйшло вось якое пытанне. Калі каталіцкі святар трапляе ў рэанімацыю, так, у сучаснай сітуацыі, што ён можа там кананічна рабіць? Вось. Маюцца на ўвазе сакраменты, канешне. Гэта даволі цікава, таму што, ёсць споведь, а ёсць і нейкі хлеб, які там прыносяць паесці, але на ім жа імшу служыць можна, нельга, вось фактычна і такія рэчы людзей цікавяць. Таксама як памазаць кагосьці, калі не маеш алея, і ўвогуле што рабіць, што можа духавенства рабіць і павінны рабіць у такіх сітуацыях. Пытанне сапраўды цікавае, можа больш практычнае. Тут, напэўна, ўсё залежыць ад стану самого святара, які там знаходзіцца ў якасці пацыента, і таксама тых дзеянняў, якія ён можа рабіць, таксама з пункту гледжання эпідэміялагічнай сітуацыі. І, канешне, я не ведаю, я не быў у шпіталях цяпер, можа вы больш ведаеце, напэўна, там паміж пацыентам і кантакт сама не вельмі можа быць, можа была. Я чуў, людзі кажуць, што нельга ў коридоры выходзіць, там што-нибудь іншае. Так, але ў межах адной палаты кантакт такі даволі прадуктыўны. Так, калі кантакт ёсць, напэўна, святар, калі дазваляе яго стану, так, стан таксама іншага, скажам, чалавека, які знаходзіцца ў палаце, напэўна, спавядаць заўсёды магчыма. Споведь заўсёды будзе магчыма, бо святар застаецца святаром. Што датычыць святой імшы, ўсё ж такі, я думаю, у такой звычайнай палаце залежыць ад сітуацыі, але праблем немає, вы кажаце пра хлеб, это ўсё ж такі не вязь, штосьці перадаць можна, хвостку перадаць можна туды, што калі ксёндз можа цэлебраваць імшу, бо ведаю, святары, калі не цяперашняй сітуацыі, наогул ляжаць у шпіталях, ён цэлебруюць імшы. Цэлебруюць? Так. Я сам удзельнічаю ў памяці кардынал Казімір Свёнтак, астатнія гады, які знаходзіўся ў шпіталі, таксама ў палаце цэлебраваў святую імшу. З гэтым праблем няма, але зноў-такі залежыць ад стану святара, наколькі ён можа. Так, наколькі ён можа, якое прыстасаванне ёсць. Усё ж такі памятаем, што Еўхарыстыя таксама павінна здзейсняцца ў годным месцы. Стан святара таксама павінен быць. Святар павінен быць у стане цэлебраваць святую. Так. А ці можна кансекраваць у такіх сітуацыях толькі адну постаць, адну форму? Права гаворыць так, што негодным з'яўляецца кансекрацыя нават толькі адной постаці без другой. Заўсёды, нават перад святой імшой. То есть яно будзе сапраўдным, конечно.
Вось, але так рабіць не трэба. Ясна. Ну, пытанне, я не ведаю, наколькі... Ну, Што тычыць намашчэння, ну, алей павінен быць заўсёды. Таму як няма алея, то няма намашчэння. Вось. Ну, але няма магчымасці зрабіць намашчэнне, можа заўсёды святар можа чытаць формулу абсалютства, поўны абсалют, спушчэнне ўсіх рахункаў. Вось такой сітуацыі. Калі святар можа штосьці зрабіць, то будзе рабіць, спадзяюся. Больш падрабязнасці не ведаю. ну так, яно такое, як бы і практычнае, і тэарэтычнае адначасова пытанне прыйшло. Тут у мяне было больш пытанняў да імшы, бо ясна, што спавядаць можна без перашкод у такой сітуацыі. Ці нельга. А калі, напрыклад, у палаце ляжыць 4 чалавекі, і забяспечыць умовы таямніцы споведзі нерэальна. Ну, калі нерэальна, тады святар можа проста удзяліць адпушчэнне грахоў, чалавек шкадаваць за грахі, святар толькі формулу. Калі зусім няма магчымасці быць на асобнасці, ведаеце. Таму кажу, усё залежыць ад сітуацыі, якая там ёсць. А ці можна парушаць таямніцу споведзі са згоды таго, хто спавядаецца? Не. Ну, вось, напрыклад, ён кажа, спавядай мяне святар, пры іншых людзях, і мяне гэта ніяк не турбуе. Ну, не выпадала, каб так рабіць. Ясна. Добра, дзякую за першае пытанне. Яшчэ 2 пытання нам даслалі ў Ютубе. Зараз я іх зачытаю. Значыць, буду чытаць на мове арыгіналаў з арыгінальнай жа арфаграфіяй таксама. Піша нам, дарэчы, я вось што яшчэ хачу сказаць. Пытанні вельмі часта з'яўляюцца ўжо такія, якія мы калісьці прагаворвалі, і гэта вельмі добра, гэта сведчыць аб тым, што ў нас з'яўляюцца нейкія новыя гледачы, якія ўвесь цыкл праграм не глядзелі. І вось удзельнік з нікнеймам Ваўкалак пытаецца: скажыце, калі ласка, што кажа кананічнае права пра пераход з праваслаўя ў каталіцтва і як гэта мусіць адбывацца? Ну, гэта такое папулярнае пытанне, абрадавае, на якое мы ўжо шмат разоў адказвалі. Адзінае, што мы не ведаем, колькі Ваўкалаку гадоў, да 14, калі быў ахрышчаны, ці, ну, скажам, пазней, у свядомым узросце. Так. Ну, пытанне сапраўды можа вельмі агульна, пастараюся агучыць, як вы сказалі. Дзякуй Богу, што ёсць новыя слухачы, гледачы, вось там гэта пытанне людзей цікавіць. Вось, канешне, само кананічнае права не кажа канкрэтна пра праваслаўе, да? Яно кажуць, 112 канон гаворыць аб тым, якім чынам адбываецца прыняцце ў лоне каталіцкага касцёла асобы, які ахрышчаны ў іншым касцёле ці касцёльнай супольнасці. Вось. І таму, да, падставы вызнання веры чалавека, канешне, гэтым папярэднічаць падпісанне канферэнцыі біскупаў, павінна папярэднічаць катехізацыю, гэта чалавек звернуцца да пробашча, каб прайсці эту катехізацыю, вось, вызнаць веру і з'яўляецца пытанне забраць, да якога абраду чалавек належыць. Гэта была асоба праваслаўная, вось, тут належыць да ўсходніх абрадаў. Ксёндз Дмітрый, трошку блага чуваць, вас паправіце, можа, мікрафон? Як яго паправіць? О, вось так лепей. Так? Так. Гаварыць. Вось. І тады з'яўляецца пытанне абраду. Толькі тут зноў пытанне то, што вы казалі наконт хросту да 14. Пасля 14 трэба глядзець на канфесійную прыналежнасць бацькоў. То есть, яшчэ раз паўтараю, не гледзячы на месца хросту, калі адзін з бацькоў чалавека быў католікам, неважна якога абраду, то дзіця ахрышчанне 14-го жыцця таксама з'яўляецца католікам. Потым трэба памятаць. Калі ўсё ж такі абое бакоў праваслаўнымі ці прадстаўнікамі іншага касцёла ці касцёльнай супольнасці, вось то тады пераход адбываецца ў той абрад, з якога, скажам, гэта галіна касцёла, касцёльнай супольнасці ішла. І тады падпісанні, якія пацверджаныя таксама апостальскім праграмам. Ну, вот так, выходзіць, калі гэта канкрэтнае пытанне, то канкрэтна можна рэзюмаваць, што залежыць ад таго, у якім узросце хрысціўся удзельнік. Калі пасля 14, то там ужо абрад бацькоў не мае значэння. Калі да 14, то глядзіце, хто вашыя бацькі. Калі у вас ёсць хтосьці з бацькоў рыма-каталік ці грэка-каталік, то вы пры далучэнні да каталіцкай царквы бярэце, так сказаць, у спадчыну іх абрад.
Калі абодва бацькі належалі да праваслаўнай супольнасці, то значыць вы становіцеся грэка-каталіком кананічна. Вось. І ну там ужо, як надумаеце, Прымаць сакрамент можна ў любым абрадзе, там вот, і хадзіць можна ў ну любым. фактычна так, толькі калі будзеце хадзіць у рымскі касцёл, на канфірмацыю не ідзіце. А то часам такое людзі не заўсёды ведаюць і, скажем так, спрабуюць другі раз атрымаць. Ну, дзякуй Богу, пробашчы пільнуюцца гэтага. Гэта я чуў неаднаразова, што заўсёды высочваецца такая сітуацыя. То ваўкалаку адказалі. Пасведчанне хросту трэба перад канфірмацыяй прынесці. Вось там заўсёды будзе ясна, дзе хто хрысціў. Хаця я адзін раз у жыцці бачыў сітуацыю, калі праходзіў канфірмацыю чалавека ахрышчаны, ну, ён сябе лічыў праваслаўным, бо яго проста хрысціла бабуля ці матуля ва ўмовах адсутнасці святароў, якія былі праваслаўнымі. Вось гэта адзін раз у сваім... Ну, але гэта унікальная сітуацыя, конечно. Чалавека не памазалі, ну, але так было. А потым наступнае пытанне нам піша Дар'я Архіпова. Дзякую за праграму. Піша. Трошки хацелася б удакладніць, здаецца. Вы сказалі, што ёсць 12 абавязковых урачыстасцяў, але раней чула толькі пра 10. Ці можа сюды ўключаны тэрытарыяльныя урачыстасці? І яшчэ, калі ў нядзелю 2 імшы, то на кожнай павінна быць гамілія. І ці можа быць гамілія ў пачатку імшы? Тут насамрэч ажно 1, 2, 3, 4 пытанні. Ну так, 3-4. Па-першае, можа наконт 12 урачыстасцяў штосьці, можа я наблытаў. Калі такое было, то перапрашаю, іх сапраўды 10 абавязковых урачыстасцяў. Поэтому их 4 звязаны с паном Иисусом, да, то есть это Божие народжение, небоушестие, объявление пана. Что 4 у нас? И Божье тело. Целой крови Христа, после 3 звязаны с Божией, это Богородица Марии, 1 студеня, 15 женил небоўзяцце Маці Божией, 8 снежня, это безнаганное зачатие, и так само урочистость святого Юзефа, урочистость святых апостолов Петра и Павла и урочистость учых святых. Значит, всего 10, конечно, урочистости перепадают на неделю, нужно неделю года, в ходу Сения Христа. Значит, их 10. Поэтому, коли може я колись, несвідомо це було, ці помилки, ці їх 10. Мог я помилку ляпнуть легко, тому что у візантийському образі їх якраз 12, 12, там є такі святи. Максима хтось сказав не так. Так. Тому дякую, що пильнуєте і виправляєте. Потім друге питання йде на конт територіальних урочистостей. Ці можуть вони бути обов'язковими? Тэрытарыяльныя урачыстасці яны не ўваходзяць у спіс абавязковых урачыстасцяў. Традыцыйна так, конечно, калі парафія адзначае тытул касцёла, там святого Антонія, святого Роха, Найсвяцейшай Троіцы заўсёды ў нядзелю, вось, ці святого Юзефа, вось, конечно, на парафіі гэта лічыцца урачыстасць, пробаж захвочваць да святой імшы, можа, часамі нам кажуць, што гэта абавязкова, вось, ну, але у сэнсе такім сцісла юрыдычным гэта не з'яўляецца урачыстасцю абавязковай, хаця, конечно, жадана, каб тэрытарыяльная урачыстасць, каб людзі ў іх удзельнічалі. І яшчэ там было, калі ў нядзелю 2 імшы, то ці павінна быць гамілія на кожнай? Права гаворыць аб тым, што ў нядзелю, калі святая імша цэлебруецца з удзелам вернікаў, на ёй павінна быць святая імша. Гамілія, перапрашаю. Значыць, на кожнай. Ну і апошняе пытанне было, ці можа быць гамілія ў пачатку імшы? Ну, у гамілі мае сваё месца. Самі святая ў пачатку вводзіць такое, ну, увод да літургіі, там можна некалькі слоў сказаць, ось, што мы сёння будзем перажываць, такую урачыстасць, альбо пра што нават Евангелие будзе казаць, але ні ў якім выпадку не замяняе гамілію. Калі это ў нядзелю павінна. Я подумаў, может быть, яшчэ для папярэдняга удзельніка удакладніць пра нейкі літургічны абрад далучэння да каталіцкага касцёла. Ну, фактычна, трэба сказаць, што не з'яўляецца абсалютна абавязковым. У прынцыпе, наколькі я ведаю,
у нову сорда яго і не прадугледжана, так? Ну так, это вызнание веры, вось. Я кажу, и там могут быть подписания ответной конференции біскупа ці літузіальнага біскупа. Ну так, я глядзеў там, насамрэч, як аказалася, у трыдэнцкім чыне ён ёсць, прычым ён такі там даволі Так. накручаны моцна, але ну, трыдэнцкіх супольнасцей у Беларусі вельмі мала, 2 ці 3 фактычна. Таму на ўсе пытанні, вось, якія прыйшлі, мы адказалі. Я засталося апошняе пытанне, даволі цікавае. Я яго зачытаю, так як яно і прыйшло. Слава Христу! Мой муж является маронитом. Сейчас он живет в Ливане. Когда закончится эпидемия, мы надеемся перевести его сюда, в Беларусь. У них там очень плохая экономическая ситуация. Куда ему ходить? К греко-католикам или к римо-католикам? Цікаве питання. Правда, наколькі я ведаю, маронітських супольностей у нас нема. У нас нема маронітської супольності, но это один з усходніх касцёлаў, трэба сказаць. Можа, хто не ведае. Вось, таму тое, што я сказаў, ужо нічого не казаў об этом, прымаць сакрамэнты можна ў любой супольнасці. Так маронітаў нема, то розніца, то будзе грэка-каталіцкая супольнасць, або лацінска-каталіцкая супольнасць. І так это будзе адзін з іншых касцёлаў суюры свайго права. Да, то есть, поэтому... Каго яму лічыць сваім ардынарыем? Сваім ардынарыем тады ўжо будзем ардынарый таго месца, дзе ён знаходзіцца, лацінскага брата. Лацінскага ўсё-такі? Конечно. Потому что у нас апостольский визитатор для греко-католиков, для іншых, а іншых тады будзе ардынарый таго месца лацінскі, дзе чалавек будзе знаходзіцца. Ну гэта ў іх практычная сітуацыя. Калі б тэарэтычна яны пераязджалі ў Львоў, то там таксама грэка-каталіцкія біскупы, лацінскі біскуп, маронітаў там няма таксама. Ага, ясна, значыць, калі няма ардынарыя твайго абраду, то гэта лацінскі біскуп дбае пра сябе. Ну ўсё, пытанні на сёння скончыліся, так даволі было шмат. Даволі шмат было, дзякуй Богу, што не былі. Ну так, все такія даволі цікавыя, ёсць старыя добрыя. Ваўкалака чакаем у касцёле, калі гэта ён для сябе пытаў. Так. А мы працягваем пра што сёння? Пра пробашча, і тое, што мінулым разам казаў, сёння можа пагаворым трошкі аб спецыяльных функцыях, даручаных пробашчу. Да, то есть, скажу, канон 530, які гаворыць аб тым, ну што чым асабліва павінен займацца пробашч. Не значыць, што іншыя святары не могуць займацца, вось, а якія яго спецыяльныя функцыі, да? Ну, першае, права ўзгадвае удзяленне хросту. Да? То есть, напрыклад, понятно, что мы ведаем з сакраментальнага права, што хросту, конечно, можа удзяліць кожны святар, біскуп, прэзбітар, можа удзяліць д'якан таксама. Калі іх няма, можа удзяліць там распарадчы хросту, прызначаны або не прызначаны, і нават чалавек не веруючы можа удзяліць хросту. Ну, фактычна так. Любы чалавек, нават мусульманін, палі мяне ваду. Так, толькі тут трэба на што звярнуць увагу. Усе асобы, якія не з'яўляюцца святарамі або д'якан, яны з'яўляюцца надзвычайнымі распарадчыкамі. Надзвычайна. Да? Бо таксама некалі было пытанне яшчэ, калі мы разглядалі сакраментальнае права некалькі гадоў таму назад, не ў эфіры, але пасля чалавек мне прыватна напісаў, сказаў, калі я магу пахрысціць, так навошта мне, ці магу я сам пахрысціць сваё дзіцяці, жывучы ў Мінску і так далей. Да? То есть трэба памятаць, што светскія вернікі з'яўляюцца ўсё ж такі надзвычайнымі распарадчыкамі. Калі звычайны не можа ўдзяліць сакраменту, тады удзяляе надзвычайны. Напрыклад, шпіталь, напрыклад, цяжкая сітуацыя, небяспека смерці і так далей. Да? Але звычайным распарадчыкам з'яўляецца святар і д'якан. Ну так, фактычна, але калі ён пахрысціў бы все-таки сваё дзіця, хрост быў бы сапраўдны. Ён быў сапраўдны, так, быў бы сапраўдны, толькі вот тут з'яўляецца такое раздзяленне, сапраўднасць сакраменту і годнасць сакраменту. Он быў бы не это сакрамент, сапраўдны, дзіця было пахрышчана. Дык вось на парафіі такой спецыяльная функцыя пробашчу, павінен хрысціць пробашчу. Я ведаю, што ў многіх парафіях так ёсць сапраўды, бо праз хрост парафія узбагачаецца новым вернікам, гэта справа сцісла парафіяльная. Конечно, хрысці вікарыі,
прыйсці можа іншыя, знаёмыя, запрошаныя святары. Это не забараняецца. Але спецыяльная функцыя пробашча. Таксама другі пункт удзялення сакраменту канфірмацыі тым, хто знаходзіцца ў небяспецы смерці. Это зноў-такі спецыяльная функцыя пробашча, што не азначае, што іншы святар можа часці. А канфірмацыя у небяспеку смерці удзяляецца, так? Так. Але не з'яўляецца неабходнай для збаўлення, наколькі я памятаю. Не з'яўляецца неабходнай, але можна ўдзяліць сакраменту. То есть у небяспецы смерці сакрамент канфірмацыі можа ўдзяліць любы святар. А такое было у вас у практыцы калі-небудзь? Паразоў было. Ага. Ясна, цікавая сітуацыя. Калі чалавек не бежмаваны, то ты ўдзяляеш яму сакрамент канфірмацыі. Ёсць тры сітуацыі, калі святар можа ўдзяліць канфірмацыю. То есть першая, калі святар хоць бы часова выконвае абавязкі, скажем так, біскупа, то есть раўномерна ў правах. Адміністратар можа ўдзяліць канфірмацыі, калі хрысціць простага чалавека, святар можа ўдзяліць, прэзбітар можа ўдзяліць сакраменту канфірмацыі. Таксама спецыяльнай функцыі пробашча з'яўляецца ўдзяленне віятыку, а таксама намашчэнне хворых. Зноў-такі, бачым, усе функцыі звязаны з душпастарствам. То есть святар хрысціць пробашч, удзяляе віятыку, канфірмацыі, які чалавек, які знаходзіцца ў небяспецы смерці. Таксама асіставанне сужэнства благаслаўлення суступаў. Давайте напомним для слухачоў, што такое віятыка. Наколькі я памятаю, гэта тое, што называецца ў народзе апошняе прычасце? Можна і так сказаць. Апошняе прычасце, конечно, ніколі не ведаем, якое з іх будзе апошнім. Далі святая камунія удзеленая пад відам віятыку, то есть там ёсць спецыяльная формула, віятык, святая камунія на дарогу да вечнасці. Так называецца. Конечно, прыходзіш да хворага чалавека, прыносіш святую камунію, як это практычна выглядае. Па абставінах бачыш, калі чалавек сапраўды памірае, удзяляеш яго як віятык. Калі, напрыклад, кожную першую пятніцу святар ходзіць хворага чалавека, тады звычайную камунію. Але камунія такая самая. А чым адрозніваецца? Вымаўляецца нейкія іншыя словы пры ўдзяленні? Так. Няхай пан цябе сцеражэнь, дарогу да вечнасці, я ўжо зараз не памятаю дакладна. Рукой нема тэкстаў, але адрозніваецца трошки формула удзялення да сакраменту. Але камунія святая. То есть віятык — это святая камунія, не штосьці іншае. Святая камунія, якая, звычайна удзяляецца разам з намашчэннем, таксама, звычайна, калі чалавек можа прыняць святую камунію, то намасіць яго таксама можна. Часцей бывае адваротная сітуацыя, калі чалавек уже не можа прыняць святую камунію. Калі ён не можа нічога глытнуць, тады удзяляецца уже толькі намашчэнне без святой. Але калі ёсць камунія, то намашчэнне удзяляецца. Асіставанне сужэнцаў, таксама нагадаю, што гэта ўжо пытанне больш юрыдычнае, бо пробашч мае пасады, такое паўнамоцтва благаславіць сужэнцтва. Калі хтосьці іншы гэта робіць, то для сапраўднасці сакраменту, негоднасці, а сапраўднасці, ён павінен мець рэпутацыю пробашча. То есть тут уже это адрозніваецца. Просто калі хтосьці, скажем, нашоў знаёмы святар, пакрысціў, хрост будзе сапраўдным, то калі благаславіць сужэнцтва без дазволу, яно будзе несапраўдным. Дазвол пробашча ці дазвол ардынарыя таксама падыдзе? Гэта даволі цікава. Глядзіце, ёсць жа такія сітуацыі, калі у нестандартных сітуацыях, скажем так, грубо кажучы, небяспека смерці, так? Могуць асіставаць любыя асобы, уключаючы свецкіх. Як тады гэта адбываецца? На свецкіх там ёсць пытанні, там не так все просто. На свецкіх там канферэнцыя павінна гэта выказаць згоду, поэтому так просто свецкі не можа асіставаць. Там ёсць прадпісанні, якія гавораць аб тым, што так можна, але трэба як найхутчэй паведаміць пробашча, але гэта надзвычайная сітуацыя. Мы зараз скажам пра звычайную сітуацыю. Ясна. Такая сітуацыя, хто, напрыклад, там брат, дваюрадны брат, ці маладога, ці маладой святар, ці дзядзька, ці яшчэ хтосьці, сям'і, знаёмы добры, ён хоча павянчаць. Кажу, не ведаю сітуацыі, каб пробашч быў супраць якісьці.
Можа зноў такі щось надзвычайнае. Ну але проба ж павінен даць другу. Яна можа быць вусная, там щось пісаць, але проба ж павінна быць. І гэта мае дачыненне да сапраўднасці. Так, і гэта да сапраўднасці мае дачыненне. То есть это не для годнасці, нет, менавіта да сапраўднасці сужання. Конечно, больш святароў на гэта учуляе, але аб гэтым трэба таксама ведаць. А калі, напрыклад, адбываецца асістэнцыя пры акце шлюбу, пры таінстве шлюбу няверуючай асобы з веруючай, гэта не ўплывае ніяк? Не ўплывае. Тут ёсць асобная юрыдычная працэдура, то есть там трэба выканаць амаль што тыя самыя дзеянні, калі шлюб змешаны, да, то есть альбо з хрысціянам іншай канфесіі, альбо з няхрышчаным, там павінна дыспенса быць, то есть такія юрыдычныя, можа, тонкасці ў іх не будуць. Пра шлюб, можа быць, трэба будзе як-небудзь потым у будучыні пагаварыць, таму што там столькі нюансаў і столькі дзіўных падыходаў да яго з тымі ж свецкімі і несасвецкімі і ўсё такое. Так, ясна. Некалькі гадоў таму назад пра гэта казалі, можа быць, паўтарыць яшчэ не з вами, яшчэ з князем Александром. Я слухаў недавно, і оно там, в прынцыпе, было сказано, але не ўсе, бо я потым адкрыў кодэкс, там гэтых канонаў і ў дачыненні да свецкіх столькі ўсяго, і такія каноны архаічныя наконт там выкрадання нявесты, гвалтоўнага прымусу. Цікава там, карацей. Пробач, значыць, абавязкова павінен даць згоду на шлюб, які праводзіць іншы святар. Так. Таксама адпраўленне пахавання, напрыклад, таксама з'яўляецца спецыяльнай функцыяй пробаша. То есть, паўтаруся, то, што звязана з жыццём парафіян, то гэта павінен рабіць пробаш, як правіла. Да? Таксама благословление хрысцільнай крыніцы пасхальны час, правядзенне працэсій па-за касцёлам, урачыстыя благословленні, асабліва урачыстыя эўхарыстычныя цэлебрацыі ў нядзелю і прапісаны свят. Такія рэчы, Ці ёсць хоць дзе-небудзь хрысцільныя крыніцы ў Беларусі? Не ведаю. Але хрысцільныя... А ў Італіі? У Італіі вы бачылі? Я не бачу. Архаічны такі канон, я таксама ніколі пра гэта не чуў. Але такое ёсць. Далей. Таксама наступны канон гаворыць аб такіх, што, мы кажам, это пробаш сакрамент, сакраментальны, добра, каб удзяляў, але таксама паўстае пытанне, скажам, з ахвярамі з тым звязаны. Тут канон пра гэта гаворыць. Нават калі некаторыя пастырскія абавязкі выконвае нехта іншы, тым не менш ахвяры, атрыманыя з гэтай казі ад вернікаў, пробаш павінен унесці ў супольную парафіяльную касу. Хіба што воля ахвярадаўцы будзе супраціўная ў тым, што датычыць дабравольнага ахвяравання. І дэцызіяльны біскуп, выслухаўшы меркаванне святарскай рады, можа устанавіць падпісанне, згодна з якім будзе вырашацца пытанне прызначэння ахвяраванняў, таксама нагароджванне духоўных, выконваючых гэта. То есть бачым, што тут права прадпісавае, як павінна, з гэтым то есть не то, што, як люди часамі думаюць, у святар рашэнне пахвала. То есть тут ёсць таксама падпісанне цэлыя, скажем так, про эту цяпер. Там же есть, по-моему, каноны гэтыя, мы іх будзем абмяркоўваць потым. Як тэарэтычна павінны размяркоўвацца грошы, так? Кніга «Маёмасць касцёла», усе справы звязаны з фінансамі, але тым не менш, заўсёды трэба таксама, калі права пра гэта гаворыць, трэба пра гэта ўспомніць трошкі, бо гэта сама справа звязана з жыццём парафіяльным, з удзяленнем сакраментаў, сакраментальных, і тэма абсалютна не сорамная, скажем. Гэта таксама жыццё. Далей, пробашч ва ўсіх юрыдычных справах выступае ад імя парафіі згодна з правам. Ён павінен клапаціцца аб тым, каб кіраванне ўласнасцю парафіі ажыццяўлялася згодна з правам. Понятно, што мы казалі, што парафія з'яўляецца юрыдычнай асобай, і ад імя парафіі ўсюды у юрыдычных пытаннях, ці гэта касцёльных, ці гэта дзяржаўных, заўсёды выступае пробашч. І гэта справа даволі ясна. Далей, наступны канон гаворыць аб абавязку рэзідэнцыі. Пробашч павінен пражываць у парафіяльным доме блізка ад касцёла. Аднак у асобных выпадках пры наяўнасці справядлівай прычыны
ардынарый месца можа дазволіць яму пражываць у іншым месцы, асабліва ў агульным доме для святароў, такім чынам, што будзе забяспечана правільна належнае выкананне парафіяльных абавязкаў. Ну, гэта цікавы канон, тому что практика показывает, что плябані пустуюць фактычна. Ну, не паўсюль, але гэта ўжо не такая звыклая сітуацыя, як была раней. Все часцей і часцей святары пражываюць не зусім у плябанях, а может быть у нейкіх, ну, я не ведаю, дзе яны там пражываюць, калі шчыра, у іншых месцах. Ну так, ёсць такія сітуацыі, таму кодекс павінен пражываць. Добра, калі на парафіі ёсць парафіяльны дом. Мы ведаем, што многія нашыя парафіі зарэгістраваны, там нават касцёла няма. Святар жыве, дзе прыходзіцца часамі. Канешне, зноў-такі трэба помніць, што кодекс пісаўся в 70-х, 80-х годах. Так? Бо асноўная ідэя гэта абавязку рэзідэнцыі, каб пробач быў даступны для чалавека заўсёды. Да, понятно, сёння, калі у кожнага святара ёсць мабільны тэлефон, напэўна, думаю, што ўжо ў большасці парафій дадзены кантактны пробашчык не таямніцы. Мобільны тэлефон ёсць, заўсёды можна патэлефанаваць, пробач, як ён не жыў, кватэры жыў, ёсць у іншым месцы. Ўсё па-рознаму это бывае. Пэўна, можа быць даступны для людзей. Але злачынства няма, калі пробач жыве, груба кажучы, у кватэры, якая ад бацькоў яму засталася. Не, абсолютно няма злачынства ў гэтым. Тут, право гаворыць, павінен пражываць блізка ад парафіі. Блізка — это паняцце зноў-такі даволі такое неакрэсленае блізка. Понятно, калі пра Мінск. Так, я не пробач парафіі, калі я жыў у кватэры сваіх бацькоў. Думаю, тут, в прынцыпе, недалёка. Сюды ў Мінску можна даехаць блізка. А бывает такое, что скажем так, суседняя вёска, это может нават іншы раён тэарэтычна, бо ж там жыве, там ці інша адміністрацыя. То есть это пытанне даволі непрэцызыйнае, то есть не дакладна кодекс заводзіць, але, кажу, ідэя гэта пытанне ў тым, каб пробач быў даступны для людзей. Нельга закрыць на 4 спусты, паехаць за 10, а людзі шукаюць. Заўсёды, нават калі пробач выязджаюць, пачынак, павінен быць нейкі контакт з суседнімі святара. То есть, каб людзі проста ведалі, калі патрэбіцца святар, дзе это пытанне. Ідэя ясная. Што далей там у нас ідзе? Далей, вось таксама звязана з рэзідэнцыяй права адпачынку пробашча. Пробашу дазваляецца, карыстаючыся правам на штогадовы адпачынак, знаходзіцца па-за межамі парафіі на працягу месяцу без перапынку або з перапынкам. У час адпачынку не залічваюцца тыя дні, калі пробаш раз у год удзельнічае ў духоўных практыкаваннях, аднак калі пробаш выязджае з парафіі на тэрмін больш за тыдзень, павінен паведаміць аб гэтым ардынарые месца. І дэцызіяльны біскуп мае права ставіць нормы, згодна з якімі пры адсутнасці пробашча клопат аб парафіі забяспечваўся б святароў, якія надзелены неабходнымі паўнамоцтвамі. У нас нейкія спецыяльныя прадпісанні ёсць на гэты конт ці не? Спецыяльных няма прадпісанняў. Ёсць, калі святар больш 3 дзён адсутнічае на парафіі, павінен дзекан паведаміць. А больше таких. Тут часто люди пытаются снимать святар, не только пробовать адпачынак. Может выехать. Конечно, это так само человек, змяніць абстаноўку, бачым, як права кажуць, або месяц, альбо цалкам, там з перапынкамі, з перапынкаў. Але заўсёды была, у святара няма, скажем, адпачынку ад выканання сваіх пастырскіх абавязкаў. Святар едзе, літургію гадзінаў цэлебруе народ, святую душу адпраўляе таксама. На месцы, там, дзе ён ёсць, павінен такое паціцца аб тым, каб нехта быў. Часцей за ўсё это суседнія парафіі, пробашці, іншы святар, альбо когось допросить можно, по-всякому пограшаецца. А вось калі, глядзіце, можна ж проста ўзяць і сказаць, вось я еду ў адпачынак, паглядзець за маімі парафіянамі, так сказаць. Гэта неяк папярова афармляецца, ці дастаткова, ў прынцыпе, проста дамоўленасці і папярэджання біскупа, ці там дэкана? Дастаткова, абсалютна дастаткова, толькі зноў-такі пытанне, каб людзі ведалі, да каго звяртацца. Так, святары паміж сабой, конечно, дамовяцца. Але трэба нейкую паперку павесіць на дзвярах касцёла, ці дзесьці, ці на клубані, што вось мяне няма, там, ці
звяртацца па ўсіх пытаннях да суседняга пробашча. Таксама падаць нумар тэлефона, нейкі кантакт. Самая стандартная сітуацыя пахавання. Святары жа, як толькі пробаш выйдзе з парафіі, то адразу людзі пачынаюць паміраць. Так ёсць. Ну, ясно. Чытаў святароў, у Беларусі ў адной тыдзень пасядзеў, іх там за год ці пахаваць, я за тыдзень 5 чалавек пахаваў. Ну, так сталося. Слова больше тебе запрещать не буду, всю парафію пахаваєш. Ну, але так ёсць. Ну, так сталося, што людзі умиралі, трэба было хаваць. Вось, поэтому, то есть, заўсёды павінен быць контакт, заўсёды павінны быць нейкія дадзеныя да пробашча. Вось, ён быў доступны. Наступны пробашча, да, пасля ўступлення ў валоданне парафіі на яго складваецца абавязак кожную нядзелю падпісаныя святы служыць душу за даручаны яму народ. Альбо калі для этой цэлебрацыі існуюць перашкоды, то ён можа служыць яе ў тыя самыя дні праз іншых асоб або асабіста іншай. Кожную нядзелю кожны парафіянін можа быць упэўнены, за яго цэлебруецца святая імша. То есть пробаш мае абавязак цэлебрацыі святой за народ, пробаш і біскуп. Пробаш за парафіям, біскуп за прэзідэнт. Ось я хотел спытаць наконт гэтых інтэнцый святой імшы. Таксама была, я памятаю, у самым пачатку цыкла праграмаў нешта такое, праграмка пра гэта, але ўсё жа. Вось вельмі часта можна пачуць у касцёлах такі вялікі спіс, чалавек там з 20, груба кажучы, так? Яно абмежавана неяк ці не? Ці можа святар служыць і за народ, і за Ганну ў дзень нараджэння? За народ і за Ганну, напэўна, не. Так нельга лучыць. Значыць, агульная засада, што інтэнцыя павінна быць ад аднаго ахвярадаўцы. Адзін ахвярадаўца, адна інтэнцыя. Понятно, хтосьці можа абдаровы для Ганны, хтосьці можа быць за памерлага Казіміра, хтосьці можа быць цэлую сям'ю памерлых уключыць, хтосьці можа быць не толькі Ганну, только таксама ўсю сям'ю аб здароўі, і яшчэ да гэта далучыць там і яшчэ штосьці, паступленні там універсітэт. Адзін ахвярадаўца, адна святая імша. А калі шмат ахвярадаўца на адной святой імшы, гэта не зусім кананічна правільна, скажем так. Ёсць такая інструкцыя Мосюгітер Конгрэгацыі па справу духавенства з 1991 года, якая дазваляе рабіць так званые, то, что называется складковыя імшы. Да? То есть некалькі ахвярадаўцаў, каб на адной святой імшы. Толькі для гэта ёсць таксама пэўныя ўмовы. Это павінна быць дакладна вызначаная святая імша. Людзі павінны патынкаць, што не будуць адзінымі ахвярадаўцамі. Конечно, гэта згадзіцца. Да? То есть, да, напрыклад, калі мы кажам пра мінскую катэдру, там серада, пятніца, вечарам ёсць святыя імшы памерлых, складковыя так званыя, у нядзелю аб здароўі. Вось, ну і права гаворыць, што не павінна быць больш, чым ці на працягу тыдня. Вось, толькі тут... Да, толькі тут пытанне альбо дзве на парафіі, альбо дзве на святара, і розныя каментатары гавораць па-рознаму. Бо адна справа, калі адзін ксёндз на многа парафій, там можа быць две складковыя на кожнай парафіі, ці дзве складковыя, каб ён адправіў. Альбо наадварот, калі на адну. Кананісты не вызначылі яшчэ пакуль што? А конгрегация про это не говорит. Ну, вот так вот. Написано две, думаете, як хочете, поэтому кожны себе думаете, як і робіць. Але то есть такое магчыма, толькі зноў. Не можа быць, што давай, можа сёння, можа заўтра, а пакуль запишу одну, но или хтосьці прыйдзе яшчэ дапишу. Не. Павінна быць з самага пачатку вядома, калі будзе гэта складковая імша, чалавек там просіць для Ганны, за памерла Казіміра, вось ён павінен гэтым ведаць. І даваць. Калі служыцца імша за народ, то яно так і прамаўляецца на імшы? Альбо прамаўляецца, пробуш можа не прамаўляць. Па-рознаму это бывае, тут ужо залежыць ад традыцыі. Вось, але абавязак ёсць. Гэту, конечно, ён не можа ў складкову включыць. Павінна быць асобная святая імша. То есть тут уже такі нумар не пройдзе, скажем так. Павінна быць асобная імша за народ. Адзінае, што калі пробушчу дадзена некалькі парафій, да, тады ён можа служыць адну святую імшу. Не можа просто правіла. Таксама, калі ў біскуп з'яўляецца біскупам на некалькі дзяцей, ён служыць адну імшу за ўвесь даручаны. Пра гэта таксама трэба помніць, але, напэўна, заўсёды святая імша служыць. Ну і што права гаворыць? Бывае так, чыста практычна, што
таксама ў нядзелю людзі хочуць, каб за іх маліліся, іх даюць, да? Асабліва на невялічкіх парафіях, калі людзі прыязджаюць у нядзелю у касцёл, і хочуць, каб гадавіна была там, ці гадавіна шлюбу, ці смерці, ці нараджэння. Найіншых права дазваляе пробашу тады за народ памаліцца іншых па нядзелах. Це не нічого. Пробаш попросіць маліцца. Ну, напрыклад, памаліся. Я веду такі ситуацыі, калі мы кажам на ўсходзе, на Магілёўшчыне, поўная проба ім іх, каб там маліліся, складаючы на ахвяр, тым, що там трэба жыць. Для іх вельмі актуальна. Тому тут права гэта не забараняе, але імшы павінны. Імшы павінны. Ось, ну, яшчэ, можа, так напрыклад, уже, бо ўжо час паказвае, што трэба заканчваць. У пробаш таксама павінен мець апеку людскім парафіяльным. Просто... Апеку, якую даруся, гук нешта з них? Апеку над кнігамі парафіяльнымі, павінен іх кнігі. Павінен сцерагчы, глядзець, каб там было ўсё дакладна запісана. То есть ахросты, метрыкальныя кнігі, перадусім, таксама кніга прыходаў, расходаў, вось гэтыя справы. І калі адбываецца кананічная візітацыя біскупа, раз на 5 павінна быць, вось біскуп усё это правярае, наколькі можа там біскуп, іншы святар якісь. Вось. То есть гэта пробаш таксама адказвае за дакументальныя справы. А якія у нас ёсць кнігі? Кніга хростаў, што яшчэ? Кніга камер. Колькі іх усяго? Многа можа быць, і тут ад парафіі да парафіі адрозніваецца, чаму я скажу. Напэўна, ёсць метрыкальныя хростаў, шлюбаў, пахаванняў. Гэта фундамент. Таксама можа быць, напрыклад, кніга канвертытаў. Тое, што пытанне. Пытанне, куды іх запісваць. Калі, ну, скажем так, маленькая парафія, там адзін у год бывае, то няма сэнсу асобную кнігу заводзіць. Можна ў кнігу хростаў, напрыклад, упісваць. Да? Адпаведным чынам пазнаць, што чалавек быў не хрышчан, такі прынят. Можа быць таксама кніга перашлюбных паведамленняў. Кніга можа быць таксама, ну, можа быць, бухгалтер па эканамічных пытаннях. Да? Кніга хворых. Можа быць, можа не быць. Ну, звычайна парафіі, там, калі хворых много, каб это было пазначана. Дзе быў, у каго, хто калі захварэў, усе гэта далей. Да? То есть, поэтому тут кніга таксама паведамленняў скуры, кніга пастырскіх лістоў, ну, то есть, вельмі по-рознаму, але фундамент музыкальны. Грубо кажучи, чим більша парафія, тим більше книг. Ну, так є. Звичайно. Да. Ось, тому дякую всім за сьогоднішню зустрічу з нами. Сподіваємося, що праз тиждень так само, дасть Бог, зустрінемося. Ось. Всім дякую. Про що будемо розмовляти праз тиждень, скажіть? Ну, так само, що трошки тут про парафіального адміністратора, може, вікарія, дойдемо, може, парафіального вікарія, що повинні. У гэтым кірунку будзем рухацца. Добра. Ну, дзякуй тады. Дзякуй, што паглядзелі нас. Калі-нікалі з'яўляліся невялікія праблемы з гукам, спадзяюся, яны не зашкодзяць, ну, то перапрашаем за такія, скажем так, спартанскія умовы запісу. Спадзяемся, хутка ўжо вернемся. Ну, як хутка, як Бог дазволіць, то вернемся ў студыю. Ну, з Богом. З Богом. Вы слухали перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрием Пухальскім.